На Белсаце навіны коротка пра галоўныя падзеі станам на раніцу апошняга дня лета 31 жніўня. У Кітаі распачаўся саміт шанхайскай арганізацыі супрацы. Ён стаўся самым маштабным у гісторыі гэтай структуры. Удзел у ім бяруць кіраўнікі больш як 20 дзяржаваў. Прыляцеў у Кітай на свой 71-й дзень народзінаў і Александр Лукашенко. Ён правёў сустрэчу з кіраўніком Кітаю Сі Цзіньпінам, падчас якой расказаў пра намер пераняць досвед Пекіну ў палітычным уладкаванні дзяржавы. Таксама Лукашенко зрабіў і іншыя глыбока сэнсоўныя і важныя заявы. Много хотелось сказать накануне нашей встречи, обдумывая эту встречу, но когда живешь где-то, бываешь где-то, перемещаешься по улицам, видишь колоссальные изменения буквально за полгода-год, забываешь о том, что хотел сказать. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка назваў паклёпам публічныя абвінавачанні ў харасменце з боку былой адвакаткі і валанторкі НАУ Вольгі Карпушонак. На думку палітыка, заява жанчыны – частка аперацыі спецслужбаў Лукашэнкі па ягонай дыскрэдытацыі. У адмысловым стрыме Латушка разабраў агучаныя Карпушонак заявы, сказаў аб гатовасці прайсці паліграф ды праз суд даказаць непраўдзівасць абвінавачванняў. На определенном этапе ее пребывания в нашей команде в качестве волонтера у нас возникли подозрения. Ну, подозрения, это, конечно, нужны доказательства о том, что она может сотрудничать со спецслужбами. Состоялась встреча. В этой встрече принимали участие, если я не ошибаюсь, она прошла 15 апреля, Артем Брухан и Артем Просколович. Они провели встречу с ней и попросили ее, предложили ей пройти полиграф. Через неделю она покинула нашу команду. Она просто ушла. Таким образом, продемонстрировав, что она не готова пройти полиграф. У суботу ў сацыяльных сетках былой беларускай адвакаткі і сябры каардынацыйнай рады Вольгі Карпушонак з'явіліся відэазварот і допіс, у якіх жанчына сцвярджала, што Павел Латушка запрасіў яе працаваць у народнае антыкрызіснае ўпраўленне, пасля чаго вадзіў жанчыну ў рэстаран, прапаноўваў інтымныя стасункі, а калі атрымаў адмову, пачаў пагражаць Карпушонак праблемамі з легалізацыяй у Польшы. Як сцвярджаюць крыніцы Белсату, у час свайго ранейшага пражывання ва ўкраіне Вольга Карпушонак праходзіла паліграф на прадмет магчымай супрацы з беларускім КДБ і праваліла выпрабаванне. Нашыя журналісты спрабуюць звязацца з Вольгай Карпушонак, аднак жанчына не выходзіць на сувязь. Урсуля фон дер Ляйен сёння ды заўтра наведае Польшу і Літву. Кіраўнічка Еўракамісіі здзейсніць выезд на межы гэтых краінаў з Беларусю. Між тым Латвія, Літва, Польша, Фінляндыя і Эстонія звярнуліся да Еўракамісіі з просьбаю вылучыць дадатковае фінансаванне для ўзмацнення абароны ўсходніх межаў еўразвязу ад гібрыднай агрэсіі з боку рэжымаў Лукашэнкі ды Пуціна. Пакуль жа літоўскія жаўнеры ўсталявалі так званыя зубы цмока на дарогах у неўжываных памежных пераходах з Расіяй і Беларусю. Гэта планавыя крокі ў стварэнні так званай балтыйскай лініі абароны, доўгатэрміновага плану захадаў, прызначанага для зніжэння пагрозы сухаземнага ўварвання ў краіны еўразвязу і абмежавання магчымых дзеяў варожых войскаў на сушы. 17-гадовая дзяўчына сышла з дому, пазней яе знайшлі павешанай у лесе. Абвестку пра пошук Паліны Перавазванскай размясцілі напярэдадні раніцаю на старонках пошукава-ратавальнага атраду «Анёл». Вечарам пятніцы дзяўчына даехала на электрычцы да станцыі Коласава з Тапцоўскага раёну, пасля чаго перастала выходзіць на сувязь. Пазней у Анёле паведамілі, што дзяўчыну знайшлі. Паліна здзейсніла самагубства, павесіўшыся ў лесе. Вядома, што яна жыла без бацькоў з бабуляю, мела праблемы з ментальным здароўем. Трагедыя на Магілёўшчыне. Трохгадовы хлопчык выпаў з акна 5-го паверху жылога дому. Ён загінуў. Як паведамляе следчы камітэт, уначы бацькі хлопчыка сышлі з хаты. Пакуль той спаў, вокны ў кватэры яны пакінулі закрытымі. Калі ж вярнуліся дадому, праз паўгадзіны выявілі адчыненае акно ў дзіцячым пакоі. Унізе ляжала маскітная сетка. Бацькі знайшлі сына на вуліцы непрытомным і адвезлі яго ў больніцу. Аднак хлопчык памёр. Сёлета гэта 8-й выпадак смерці дзіцяці пасля падзення з акна.
Летась здарылася 4 падобныя трагедыі. Міліцыя і ратавальнікі нагадваюць пра неабходнасць усталявання дадатковых блакавальных элементаў на вокны ў памяшканнях з малымі дзецьмі. Ратавальнікі прыйшлі на дапамогу 10гадоваму хлопчыку, які забраўся на тэрыторыю неэксплуатаванага будынку ў горадні. Там на дзіцё абрынулася перагародка з цэглы. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, хлопчык быў у прытомнасці, аднак абедзве ягоныя нагі былі заваленыя цэглаю. Хлопца вызвалілі з пасткі ды перадалі лекарам для абследавання. Беларусам у Польшы ўсё складаней атрымаць неабходныя дакументы. Пасольства Беларусі ў Варшаве больш не прымае нашых суайчыннікаў паводле жывой чаргі, толькі па папярэднім запісе, а час чакання складае да 10 месяцаў. Журналістка сайту Белсату Тэса Анейда даведалася, што абвестка з новымі правіламі з'явілася 25 жніўня проста на дзвярах пасольства. Выключэнне зрабілі толькі для тых, хто страціў пашпарт падчас кароткай паездкі і мусіць тэрмінова вярнуцца дадому. Для ўсіх астатніх электронная чарга і доўгія месяцы чакання. Беларусы ў соцсетках абураюцца. Камусьці прапанавалі прыём толькі на чэрвень 2026-га. Датэлефанавацца ў пасольства, як сцвярджаюць людзі, практычна нерэальна. Некаторыя шукаюць выйсце, едуць у іншыя гарады. У Белай Падляскай, напрыклад, дакументы прымаюць без запісу і афармляюць за адзін дзень. Гэта чарговая перашкода для беларусаў замежжа. Памятаем, што ўжо дзеюць забароны на падаўжэнне пашпартоў за мяжой, афармлення даверанасцяў і нават распараджэння ўласнай маёмасцю ў Беларусі. Цяпер жа дадаліся электронныя чэргі ў галоўным пасольстве. Чым гэта пагражае беларусам Польшчы і як суайчыннікі спрабуюць абыходзіць перашкоды? Чытайце на belsat.eu. Выцінанка, лазня і дранікі. На знакамітым фестывалі Burning Man упершыню заарганізавалі беларускі лагер. Беларускі кэмп «Мара» паўстаў у пустыні Блэк-Рок на ініцыятыву агенцтва былога палітвязня Александра Васілевіча. Упрыгожаную выцінанкай лазню везлі ў ЗША з Польшы, а частаваць дранікамі і травяной гарбатую гасцей Бёрнінг-Мэну беларусы будуць у пераробленым школьным аўтобусе. Фестываль «Эксперымент Бёрнінг-Мэн» у ЗША праходзіць штогод. За час ягонага правядзення у пустыні Блэк-Рок з'яўляецца сапраўдны горад творцаў. Выстаўляюцца творы сучаснага мастацтва, часта фантастычных формаў. Кульмінацыя фестывалю – спальванне вялізнай скульптуры чалавека ў цэнтры лагеру. Новы сезон на Белсаце ўжо з 1 верасня. Вас чакаюць 16 публіцыстычных праграмаў, у тым ліку 4 цалкам новыя. І, канешне, штодзённыя навіны і аналітыка, па-беларуску і без цэнзуры. Пра рыхтаванне да новага тэлесезону ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» расказаў Сергей Пеляса, намеснік кіраўніцы рэдакцыі беларускамоўных інфармацыйных праграмаў нашага тэлеканалу. Мы аналізавалі чаканні, патрабаванні нашай аўдыторыі, зразумелі, што ёсць патрэба крыху дадаць глыбокіх дыскусій, крыху зірнуць шырэй на тое, што адбываецца вакол Беларусі в нашым рэгіёне, у Польшчы, ва ўкраіне, зразумець нашых суседзяў, паглядзець на сябе вачыма суседзяў. Таму з'явіцца праграма, у якой польскія эксперты будуць размаўляць між іншага пра Беларусь. Каб заўсёды быць у курсе падзеяў, чытайце Белсат у Телеграм. QR-код для пераходу цяпер на вашых экранах. Заклікаю падпісвацца і на іншыя нашыя сацыяльныя сеткі, ды да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Гэтак вы паспрыяеце распаўсюду праўдзівых навінаў па-беларуску. Але не забывайцеся на захады лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.